У Вашынгтоне праходзіць саміт, прысвечаны 75-й гадавіне заснавання НАТО. У дэкларацыі саміту згадваюць Беларусь, а менавіта тое, што яна працягвае спрыяць вайне, робіць сваю тэрыторыю даступнай. А Расія працягвае паглыбляць палітычны і вайсковы ўплыў на Беларусь, уключна з разгортваннем сваіх тэхнікі і персаналу ў краіне. Гэта мае свой негатыўны ўплыў на стабільнасць рэгіёну. Ці пацягне гэта наступствы для Беларусі? Мяне завуць Дмітрий Гурневич, вы глядзіце «Пік свабоды». А моя сённяшняя гостья, віцэ-прэзідэнтка міжнароднага аналітычнага цэнтру Глобсек у Браціславе Алена Куцько. Прывітанне, Алена. Дмитрий. Алена зараз якраз таки ў Вашынгтоне прымае ўдзел у грамадзянскім форуме НАТО. Алена, Беларусь у выніковай дэкларацыі згадалі двойчы. Спачатку назвалі краінай, якая працягвае спрыяць вайне, а пасля Беларусь згадваецца ў кантэксце расійскай ядзернай рыторыкі. Гэта проста заявы, ці для Беларусі могуць сапраўды быць нейкія рэальныя наступствы? Тое, як Беларусь згадвалі зараз у дэкларацыі, гэта не з'яўляецца нейкай новай ідэяй, якую прыдумалі зараз. Гэта проста адлюстроўвае, як да Беларусі ставіліся ўжо на працягу апошніх месяцаў ці нават апошніх пару гадоў. То бок тыя наступствы, якія Беларусь ужо адчувае на сабе, гэта і вынікі гэтага стаўлення. Напрыклад, тыя ж санкцыі, і мы дакладна ведаем, што санкцыі будуць узмацняцца і далей, менавіта каб абмежаваць супрацоўніцтва Беларусі і Расіі, асабліва ў вайсковай сферы. Але, канешне, ёсць і такія больш аддаленыя і тэарэтычныя наступствы. НАТО пераглядае зараз свае планы, як яны будуць абараняць сваю тэрыторыю, як яны будуць абараняцца у выніку магчымай фізічнай атакі ці нейкай іншага тыпу атакі на Беларусь. І калі раней разглядалі Беларусь у такім больш недакладным сцэнары, ці будзе Беларусь удзельнічаць ці не, зараз усе дакладна ведаюць, што Беларусь будзе удзельнічаць, і таму разглядаюць і распрацоўваюць новыя планы, што рабіць, як адказваць, калі, напрыклад, атака будзе праводзіцца з тэрыторыі Беларусі. Святлана Ціхановская наведвае таксама Вашынгтон у гэтыя дні і бярэ ўдзел у публічным форуме НАТО. Гэта тая самая імпрэза, якая праводзіцца паралельна, якой вы прымаеце ўдзел. Пра што там кажа Ціхановская і як увогуле на гэта рэагуюць замежныя палітыкі? Адным з галоўным фактарам, як зараз размаўляюць пра пагрозу Расіі, гэта тое, што Расія вельмі актыўна супрацоўнічае з Кітаем, з Іранам, з іншымі краінамі, і такім чынам гэта ось аўтарытарных ці таталітарных краін, яна бачыцца як усё больш і больш небяспечная для дэмакратычных краін. І Беларусь прыпісваецца як удзельнік у гэтай асі зла. Ну, канешне, так не называюць гэтую кансталяцыю дзяржаў. І вось з аднаго боку Святлана Ціхановская дапамагае зразумець, як рэжым Лукашэнкі удзельнічае ў гэтым глобальным кангламераце аўтарытарных і таталітарных краін, якія пагрозы зыходзяць з рэжыму Лукашэнкі, і што трэба яшчэ больш актыўна бароцца з гэтымі дыктатарскімі рэжымамі. Але з іншага боку, яна таксама вельмі актыўна тлумачыць, што ўсё ж такі дыктатура, якая зараз кіруе Беларусю, гэта не народ Беларусі. І наадварот, людзей Беларусі трэба разглядаць як патэнцыйных саюзнікаў, якія ўжо зараз дапамагаюць краінам НАТО бароцца з гэтымі дыктатурамі і аўтарытарнымі рэжымамі. І вось яна прадвігае лінію, што трэба падтрымліваць людзей Беларусі, трэба падтрымліваць дэмакратычныя рухі ў Беларусі, трэба падтрымліваць незалежныя медыі ў Беларусі і рабіць гэта яшчэ больш актыўна, менавіта таму, што ўсе гэтыя людзі, яны і зараз дапамагаюць рабіць Еўропу і ўвесь свет больш бяспечнымі. А на вашу думку, ёсць палітычная воля, каб прыслухоўвацца да яе параду? Таму што мы бачым нават, як Украіна сёння вельмі часта наракае пра тое, што Захад на дэкларацыях моцна падтрымлівае, а ў практыцы менш. Ну, конечно, заўжды у дэкларацыях усе падтрымліваюць больш актыўна, а практыка часта разыходзіцца, але ўсё ж такі Захад падтрымлівае Украіну. І Захад зараз прымаў рашэнне, што будзем працягваць падтрымку і фінансавую, і вайсковую, і палітычную Украіне, і што Украіну ніхто кідаць не збіраецца. Канешне, з Беларусі сітуацыя крыху складаней. Ёсць разуменне, што рэжым Лукашэнкі і людзі Беларусі гэта розныя рэчы, але на практыцы гэта крыху складаней.
складаней прасоўваць, таму што няма разумення, як доўга будзе працягвацца вайна, і ўсё-такі пытанне Беларусі разглядаецца як больш другаснае, чым прыярытэт, на якім трэба працаваць ужо зараз і яшчэ больш актыўна. Алена, зараз якраз вот на мяжы з Польшай адбываюцца беларуска-кітайскія вучэнні. Аналітыкі, якіх сёння цытуе агенцтва АФП, мяркуюць, што гэтымі манеўрамі Пекін хацеў паслаць альянсу палітычны сігнал, якраз калі адбываецца саміт. Як вы думаеце, што гэта за сігналы? Прычым тут Беларусь увогуле? Па-першае, адным з важных моментаў дэкларацыі, якая зараз прымаецца ў Вашынгтоне, гэта тое, што упершыню краіны НАТО адкрыта сказалі і запісалі гэта ў дакументах, што Кітай гэтая краіна, якая робіць вайну Расіі ва ўкраіне магчымай. Таму што Кітай дапамагае Расіі атрымоўваць доступ да высокіх тэхналогій, дапамагае атрымоўваць доступ да кампанентаў, абыходзіць санкцыі, і гэта ўсё робіць магчымым тое, што Расія выпрадукоўвае на сваёй жа тэрыторыі вельмі шмат узбраення і можа працягваць вайну ва ўкраіне. І, канешне ж, Кітаю гэта не вельмі падабаецца. І Кітай пасылае такі сігнал, што вось НАТО зараз празднуе, што ім 75 гадоў, НАТО кажа, што будзе працягваць альянс і далей рабіць тое, што робіць, і будзе рабіць гэта яшчэ больш актыўна. А Кітай пасылае сігнал, што вы можаце думаць, што хочаце, а ў нас свае інтарэсы, і мы ваш прэсінг не будзем проста ігнараваць. І вось праз гэтае вучэнне ў Беларусі яны паказваюць, што менавіта на мяжы з НАТО Кітай робіць у прынцыпе тое, што лічыць патрэбным, і што прэсінг, якія краіны НАТО ці краіны Еўразвязу і ЗША спрабуюць аказаць на Кітай у розных пытаннях, ён не будзе працаваць. А, дарэчы, Кітай там называецца як некая варожая краіна? Ну вось зараз напісалі, што Кітай гэта enabler вайны ва ўкраіне, то бок гэта значыць, што Кітай гэта краіна, якая робіць вайну ва ўкраіне магчымай. І гэта ўпершыню зрабілі, таму што раней казалі, што Кітай там ёсць, так даволі у агульных словах апісвалі, што ёсць пэўныя пагрозы, якія могуць сыходзіць, але вось так канкрэтна гэта раней не было прапісана. Асобна ў дэкларацыі змяшчаецца 6 пунктаў абяцання доўгатэрміновай бяспекі ўкраіны. Што гэта можа змяніць для ўкраіны? Ну, па-першае, стабільнасць вельмі важная. Зараз як гэта працавала, што з кожным пакетам дапамогі трэба было кожны раз дамаўляцца, весці нейкія перамовы і, канешне, рабіць гэта з 30, больш чым за 30 краінаў. Кожны раз гэта вельмі складана, займае вельмі шмат рэсурсаў і ніколі не ведаеш, ці будзе наступны пакет. Але зараз у Украіны ёсць такое адчуванне стабільнасці. Яны ведаюць, што дапамога будзе адбывацца і будзе працягвацца. Гэта вельмі важна, таму што у розных краінах Еўропы, у ЗША адбываюцца выбары. І, ну, канешне, ўсё ж такі ёсць пэўны кансэнсус ва ўкраіне, але зараз спрабуюць мінімізировать эфект ад магчымай змены палітычных уладах у краінах захаду. Калі гэта прапісваецца на некалькі гадоў наперад, усё ж такі новым урадам будзе цяжэй гэта адмяніць, і у краіны адбываецца нейкая стабільнасць. Там яшчэ ёсць некалькі важных момантаў. Напрыклад, калі раней дапамога ўкраіне яна каардынавалася праз фармат, які называўся Рамштайн, і гэта каардынавалі ЗША, то зараз уся гэта каардынацыя будзе праходзіць праз НАТО. Гэта таксама вельмі добра дапамагае планаваць, што патрэбна ўкраіне, дзе знайсці рэсурсы, каб вырабіць узбраенне, якое патрэбна ўкраіне, як гэта каардынаваць паміж усімі удзельнікамі, то бок і гэта таксама будзе значна прасцей. Ёсць яшчэ такі важны ускосны момант, але які будзе адыгрываць ролю. Зараз праблема была не толькі ў тым, што недастаткова было грошай на падтрымку ўкраіну, але і ў тым, што вайсковыя прадпрыемствы захаду проста не паспявалі вырабляць тое, што патрэбна і самім краінам НАТО, і ўкраіне. І яны не хацелі, таму што гэта камерцыйныя прадпрыемствы, яны не хацелі ўкладаць грошы на там будаўніцтва новых заводаў ці адкрыццё нейкіх новых ліній, таму што яны не ведалі, ці будзе запыт на іх прадукцыю праз некалькі гадоў. А зараз усе гэтыя вайсковыя прадпрыемствы, яны фактычна ведаюць, што запыт на іх прадукцыю будзе стабільнай, і гэта дазволіць ім зараз укладацца ў расшырэнне прадпрыемстваў і адкрыццё нейкіх новых заводаў, то бок нават доступ да ўзбраення будзе значна лягчэйшы ў будучыні.
Алена, а ці стала больш зразумелай пасля вось саміту, хаця сёння апошні дзень яшчэ, перспектыва Украіны яе далучэння да НАТО? Рашэнні, якія прыняліся зараз, яны зноў жа яны былі дамоўлены даволі загадзя, яны не дамаўляліся зараз, і ўсе ведалі, што Украіна зараз запыт, канкрэтны запыт да ўступлення ў альянс не атрымае. І, канешне ж, у выніку саміту ў Вашынгтоне сказалі, што Украіна будзе членам НАТО, сказалі, што гэты працэс ён не абратны, не зваротны, што мы будзем працягваць гэтую працу, але няма канкрэтнага дэдлайна, калі гэта адбудзецца. Украіне, канешне, было б лепш ведаць, што адбудзецца гэта хутка, і ведаць, калі гэта адбудзецца. Гэтага не адбылося, але вось той пакет рэформаў, той пакет дапамогі, які НАТО зараз прадастаўляе Украіне, ён дапаможа Украіне зрабіць крокі наперад, каб у будучыні, калі, напрыклад, вырашыцца неяк пытанне з вайной, прынамсі замарозіцца канфлікт, уступленне ў НАТО было вельмі хуткім і эфектыўным. А калі ўжо так шмат часу Захад не можа дамовіцца наконт сяброўства Украіны ў альянсе, не толькі Украіны, таксама і Грузіі, то ці рэальна спадзявацца, што такое калісьці можа адбыцца, напрыклад, адносна Беларусі. Зразумела, што гэта пакуль такі футурызм, але калі беларускае грамадства ў будучыні захацела, ці ёсць увогуле шанец, што такая краіна, як Беларусь, можа далучыцца туды, ці знойдзецца там палітычная воля? Шанец, конечно, заўжды ёсць. Калі мы паглядзім на той же, напрыклад, 1989 год, хто бы мог падумаць, што Польша ці Угоршчына ці Славакія калі-небудзь далучыцца да НАТО. Гэта было абсалютнай фантасмагорыяй. Нават у 93 годзе, пасля таго, як распаўся Савецкі Саюз, нават тады яшчэ не думалі, што ўсе гэтыя краіны, якія былі часткай савецкага блоку, што ў іх ёсць нейкія перспектывы далучыцца да НАТО. Але ўжо праз некалькі гадоў яны ўсе ўступілі. Тое ж было, напрыклад, і з Гішпаніі, якая была доўгі час пад дыктатарскім рэжымам і пра якую ніхто не думаў як патэнцыйнага кандыдата. То бок, калі сітуацыя зменіцца, а сітуацыя можа змяніцца, таму што ўсё ж такі нічога не бесканечна ў жыцці, і Расія можа і прайграць вайну, і мы ніколі не ведаем, наколькі доўга працягнецца рэжым Пуціна і Лукашэнкі. То бок, калі ўсе гэтыя фактары зменяцца, калі рэжым Беларусі зменіцца, то, канешне, мы можам размаўляць пра варыянты, ці Беларусь хоча ўступіць у НАТО. Але ў дадзеных умовах, калі мы маем фактычна дыктатуру ў Беларусі, калі Беларусь супрацоўнічае з ворагам НАТО вельмі актыўна, у дадзеных умовах, канешне, пра ўступленне ў НАТО мы размаўляць не можам. А ці трэба, на вашу думку, напрыклад, палітыкам дэмакратычным працаваць сёння з грамадскай думкай, з беларусамі ў гэтым напрамку? Ці гэта ўвогуле ў інтарэсе было б Беларусі далучыцца да такой арганізацыі, як Паўночна-Атлантычны альянс? Ну, па-першае, у Беларусі важна працаваць з людзьмі, каб людзі хаця б разумелі, хто з'яўляецца іх ворагам. Шмат людзей у Беларусі ўсё ж такі разумеюць, што гэта Расія, якая распачала вайну ва ўкраіне. Але, у прынцыпе, НАТО ў Беларусі заўжды мела такую крыху дзіўны імідж. І шмат якія людзі і сапраўды вераць беларускай прапагандзе, таму што кажа Лукашенко, што НАТО гэта альянс, які збіраецца нападаць на Беларусь. То бок, хаця б з разумення таго, што НАТО ніколі на Беларусь не нападала і не нападаць не збіраецца, гэта ўжо добры крок наперад, і над ім трэба працаваць. Але менавіта таму, што зараз у краінах Захада вельмі актыўна пачынаюць і палітыкі, і медыі, і проста людзі разумеюць, што мы фактычна пераходзім у такую халодную вайну 21 стагоддзя. І ёсць разуменне, што як гэта адбывалася падчас халоднай вайны, трэба працаваць з насельніцтвам гэтых варожых краін, менавіта таму, што насельніцтва гэтых краін не заўжды падтрымлівае палітычны рэжым, і гэта менавіта насельніцтва гэтых аўтарытарных краінаў, якія могуць разбурыць дыктатуру дома. То бок, ёсць спадзяванне, што менавіта гэта мысленне, што доступ да інфармацыі, што падтрымка дэмакратычных рухаў унутры краінаў, яно можа дапамагчы і з усталяваннем бяспекі, то ёсць спадзяванне, што нават больш актыўна будуць краіны Захада укладвацца ў гэты накірунак дзейнасці. Алена, вы прымаеце ўдзел у публічным саміце НАТО. Гэта, як я ўжо казаў, такая паралельная імпрэза. Вы, калі не памыляюся, мадэруеце там дыскусію з прэм'ер-міністрам Бельгіі. Раскажыце ввогуле, навошта гэта праводзіцца частка, дзе не ўдзельнічаюць, скажем,
самыя высокія палітыкі кшталту Байдена, которые вырашаюць лёс планеты? В дэмакратычных краінах вельмі шмат увагі надзяляецца таму, каб насельніцтва гэтых краінаў разумела, што робяць палітыкі. І каб палітыка, якая праводзіць урады і палітычныя лідары, была даступная і транспарэнтная. Таму заўжды спрабуюць крыху адчыніць гэты чорную скарбонку і расказаць людзям, што адбываецца на саміце, прадаставіць, напрыклад, магчымасці медыям ці нейкім экспертам, задаць пытанні людзям, падштурхнуць крыху палітычныя рашэнні у пэўным накірунку. Таму усе лідары, якія прымаюць удзел у афіцыйным саміце, яны спрабуюць выйсці адтуль, распавесці больш адкрыта, пра што дамовіліся, пра што яшчэ не дамовіліся, адказаць на нейкія пытанні людзей. І гэтыя пытанні не заўжды вельмі лёгкія, на іх цяжка адказваць, але гэта такі дэмакратычны працэс, яны спрабуюць уцягнуць сваё ж насельніцтва ў прыняццё рашэнняў. Але з іншага боку, яны таксама спрабуюць патлумачыць насельніцтву краінаў НАТО, чаму рашэнні, якія прымаюцца на саміце, яны патрэбныя. Чаму мы павінны падтрымліваць Украіну? Чаму павінны ўкладаць грошы, напрыклад, у падтрымку людзей Беларусі? То бок гэта такая спроба патлумачыць, што мы робім, чаму мы гэта робім, і заручыцца падтрымкай свайго насельніцтва. Ну вось вы, як удзельніца гэтага саміту, а таксама як аналітык, як бы вы патлумачылі людзям, а трэба заўважыць, што сацыялагічныя даследаванні паказваюць, што ў Беларусі многія людзі не разумеюць сутнасці НАТО і што гэта, які характар гэтага блоку, яны ўспрымаюць яго як варожым, як бы вы патлумачылі гэтым людзям, навошта ён патрэбны і ці пагражае ён рэальна людзям у Беларусі? Мы можам паглядзець на факты, што НАТО, у прынцыпе, не нападае на іншыя краіны. І ў Беларусі зараз ёсць такі міф, што Польша ці Славакія іх проста прымусілі далучыцца у НАТО ў 1990-е гады пад ціскам ЗША. Насамрэч, гісторыя была зусім іншая. Гэтыя краіны самі прасіліся ўступіць у НАТО, іх не вельмі там хацелі бачыць, але вось гэтыя краіны разумелі, што толькі НАТО можа прадаставіць гарантыі бяспекі. І калі мы паглядзім на гісторыю апошніх 30 гадоў, мы бачым, што на Польшу ці Славакію ці Эстонію ніхто не нападае, але, на жаль, на Украіну ўсё ж такі адбылося нападзенне з боку Расіі. То бок НАТО, яна вельмі эфектыўна працуе над прадстаўленнем нейкай бяспекі для сваіх жыхароў. І мы таксама бачым, што вось у Беларусі, на жаль, якая спрабавала падтрымоўваць нейтральнасць, гэта нейтральнасць не вельмі добра спрацавала, таму што фактычна зараз Беларусь знаходзіцца пад уплывам Расіі, і жыхары Беларусі не маюць нейкага вялікага ўплыву на тое, якія рашэнні прымаюцца кіраўніцтвам Беларусі, і гэтыя рашэнні зачастую даволі трагічныя. Але ў той жа час беларусы вельмі хвалююцца, калі чуюць навіны аб тым, што на межах з краінамі НАТО збіраецца шмат войска, ці навучэнні, ці проста нейкая ратацыя, ці прыводзіць новая тэхніка. Як вы думаеце, ці ёсць тут нейкая прычына для хвалявання? Прычын для хвалявання Беларусі якраз такі няма, і вось, дарэчы, тая адкрытасць, пра якую мы размаўлялі ў дачыненні да саміта, і нам вельмі дапамагала і ў дачыненні да жыхароў Беларусі. Напрыклад, калі больш медыі ці калі больш інфармацыйнага доступу ёсць да таго, што робіць НАТО на мяжы з Беларусі, як праводзяцца гэтыя вучэнні, што там адбываецца, гэта б дапамагло людзям таксама зразумець, што гэтае вучэнне зусім не скіраванае на атаку Беларусі, яны проста спрабуюць спланаваць сцэнары, што адбудзецца, калі ці Расія нападзе на НАТО, ці нейкія гібридныя пагрозы будуць адбывацца. Дарэчы, на гэтыя вучэнні даволі часта запрашаюць і журналістаў, і экспертаў, і я спадзяюся, у будучыні хаця б для беларускіх незалежных медый можна было б атрымаць больш доступа да гэтых вучэнняў і проста паказваць людзям Беларусі, што яны з сабой уяўляюць, і каб людзі больш разумелі, што насамрэч небяспекі для Беларусі ад гэтых вучэнняў зусім няма. Алена, маё апошняе пытанне. Якраз 75 год ад заснавання НАТО цяпер адзначаецца, і, у прынцыпе, з гэтага году саміт праводзіцца. Скажыце, ці гэта вот слынны артыкул 5, які азначае ў скарачэнні, што адзін за ўсіх, усе за аднаго, ці ён калісьці за 75 гадоў выкарыстоўваўся або быў блізкі выкарыстання?
Выкарыстоўваўся адзін раз. Гэта было пасля тэрарыстычных атакаў у ЗША 11 верасня 2001 года, і тады упершыню, і гэта быў адзіны момант у гісторыі альянса, калі гэты 5-й артыкул актываваўся. І то бок потым аперацыі, якія праводзіліся ў Афганістане, гэта былі выніку актывацыі менавіта гэтага артыкулу о самаабароне ўсіх краінаў НАТО. Дзякуй вялікі, Алена. Я нагадаю нашим гледачам і слухачам, што сёння маёй госці была Алена Куцько, віцэ-прэзідэнтка аналітычнага міжнароднага цэнтру Глобсека ў Браціславе. А для вас у празе працаваў я, Дмітрий Гурневіч. Вы глядзелі «Пік свабоды». Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай.